На Белсаті новини коротко про головне розповіду я, Юлія Лобанова. Вітаю і починаємо. Святлана Тихановская з візитом у Варшаве. Яна сустрэнецца з новым польскім урадам, міністрам і прэзідэнтам краіны. Гэтаксама ў Варшаве адбудуцца захады з дыпламатамі і амбасадарам ЗША. Пра мэта сустрэчу павёў галоўны дарадца абраны прэзідэнткі Франак Вячорка. Наша задача – это вернуть Беларусь на порядок дня, показать терминовость, проблемы белорусских политвязняў, необходимость больш жорсткіх санкцыяў, а таксама падтрымкі незалежным медыям і грамадзянскай супольнасці. Не пакаяцца трапіць у пекла. Гэтак ігуменне Гаўрыла выказалася пра тых, хто з'ехаў за мяжу праз пераслед рэжыму Лукашэнкі. Інтэрв'ю ў настаятельніцы манастыра Раства Богородицы ў горадні ўзяў прапагандыст СТВ Рыгор Азаронак. Они бы не уехали бы со своей родной, любимой родины, где их корни, где их родные, близкие. Да что там родные и близкие, где земля родная, белорусская. Вот, гордыня – это один из 7 смертных грехов. Что это означает? Если они в этом не покаются, в одном из смертных грехов, гордыне, прямая дорога в ад. А ведь президент, у него ж милостивое сердце. Он простит. Если бы президент Александр Григорьевич наш не прощал бы провинившийся, то, наверное, бы тогда мало было бы людей на свободе. У Берасці паўторна судзяць 68-гадовага палітычнага вязня, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Барыс Вітько раней быў пакараны 2 гадамі хатняй хіміі за абразу суддзі. Цяпер мужчыну вінавацяць паводле 2 крымінальных артыкулаў за нібыта паклёп, абразу Лукашэнкі, распальванне варажнечы і заклік да санкцыяў. Справу разглядае суддзя Вера Філонік. Расія зноў нанесла шырокамаштабны ракетны удар па ўкраіне сёння раніцаю. Прынамсі, 2 асобы загінулі, больш за 30 пацярпелі. Некалькі чалавек могуць быць пад заваламі. Пад ударам апынуліся 4 рэгіёны. Як паведамляюць афіцыйныя асобы, у Запарожжы ракеты трапілі ў жылыя раёны. У Днепрапетроўскай вобласці выбуховую хвалю перакуліла маршрутку. У Крыварожскім раёне разбураныя некалькі жылых дамоў, пашкоджаны гандлёвы цэнтр. У Харкаве пацярпелі навучальныя установы і прадпрыемствы. Паветраная трывога гучала і ў сталіцы. Сотні мірных жыхароў схаваліся ў метро. Ажно да мінус 29 градусаў уначы. У Беларусь прыйшлі моцныя маразы, што пратрымаецца ажно да сярэдзіны тыдня, паведамляе Белгідрамет. Марознае надвор'е захаваецца сёння ў дзень. У Менску і Гомлі да мінус 14, у Берасці і горадні ад 10 да 12 градусаў са знакам мінус. У Магілёве і Віцебску найхаладней да мінус 16 градусаў. Медыкі рэкамендуюць пазбягаць доўгага перабывання на адкрытым паветры. Не забывайцеся апрануцца цяплей. Коўзалася на тюбе, упала, страціла прытомнасць. Зімовыя забавы скончыліся шпіталем для 6гадовай дзяўчынкі з горадні. Следчы камітэт Беларусі ладзіць правяранне па факце здарэння. Жыццю дзіцяці нічога не пагражае, але дзяўчынка атрымала траўмы. Пры спуску тюб наехаў на трамплін, праз што яго падкінула ўверх і школьніца ўпала. На горку яна прыйшла з бацькам і сяброўкаю. На Літчыне, блізу вёскі Тосіна, абваліўся пралёт мосту праз Нёман. 2 асобы атрымалі раненні, ніхто не пацярпеў. Прычыны здарэння высвятляюцца. Мост не эксплуатаваўся. Рабочыя яго дэмантавалі. У выніку падзення 2 плітаў эскаватара з машыністам апынуліся ў вадзе. На месцы працуе служба МНС. Дзверы самалёта авіякампаніі «Аляска Airlines», якія адваліліся проста падчас палёту, удалося знайсці. Пра гэта паведамілі следчыя. Шукалі ў амерыканскім Портлендзе, адкуль у пятніцу вылецеў Boeing 737 MAX 9. На відэа бачна, што самалёт у палёце, а на месцы аварыйных дзвярэй адкрытая прастора. Праз інцыдэнт Боінг, што кіраваўся ў Антар'е, здзейсніў вымушаную пасадку, прызямліўся назад у Портленд. Пасажыры не пацярпелі, яны скарысталіся кіслароднымі маскамі. «Аляска Airlines» заявіла, што часова прыпыніць працу парку з 65 самалётаў Boeing 737 MAX 9, а кампанія Boeing паведаміла, што вывучае прычыны здарэння. Раство мінула, стравы засталіся. Пазбавіцца ад лішкаў святочных пачастункаў незвычайным чынам прапануюць на прасторах інтэрнэту. На адной з пляцовак з інтэрнэт-паслугамі з'явілася абвестка «Даемо вашыя салаты». Абвестку размясціў жыхар Салігорску. Грошай за паслугу ён не бярэ. Да таго ж аўтар мае найвышэйшую пазнаку працы – 5 зорачак. Яго ацанілі 112 асобаў. Ідэя прыйшла да нас з Расіі. Там за паяданне салатаў фігуруе кошт ад 200 расійскіх рублёў, што прыблізна складае 7 беларускіх рублёў.
І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве 20. Заставайцеся з намі.